Зараз ён спрабуе, можа быць, упершыню за апошнія 3 гады спрабуе знайсці зноў варыянт нейкага балансавання. Бо ён, безумоўна, адчувае пагрозу з боку Расіі. Расія — это тая сіла, якая можа в свой час, калі трэба дапамагчы яму устаяць і застацца ва ўладзе, але в любы час можа фактычна адзіная сіла, якая в любы час можа яго скінуць. І пакуль Расія не да гэтага, яна ваюе, але Лукашенко рыхтуецца да таго моманту, калі пачнуцца перамовы, і ён адчувае, ўсё больш гаворыць і нават не толькі з Кіева, з Масквы, з Вашынгтона пра гэты момант. І калі, в прынцыпе, Расія, калі зафіксуе нейкую сваю, безумоўна, калі не паразу, то, ў всякам разе, не перамогу ў Украіне, а, магчыма, ім захочацца нейкі взяць геапалітычны рэванш. І тут яны вспомняць пра Лукашенко. Все это он разумее і хоча, неяк в сваёй палітыцы выйсці зноў на то добра вядомае яму балансаванне. Таму вось не толькі палітвязні, а шэраг крокаў апошніх месяцаў, калі ён, напрыклад, вярнуў ці зноў запрасіў кіраўніцтва некаторых асобаў, якія калісьці ўжо праводзілі перамовы наконт палітвязняў, і якія ніяк не можна назваць людзей у пагонах. Упершыню за некалькі гадоў кіраўніцтве з'явіліся людзі не ў пагонах, да? І потым зніжэнне гэтага мігранцкага крызісу, потым вось запрашэнне заходніх палітыкаў на канферэнцыю па нелегальнай міграцыі. Так што вось такія прыкметы, якія паказваюць, што Мінск шукае хаця бы спробы нейкай нармалізацыі адносінаў хаця бы з Польшчай, пажадана з усім захадам, і ў гэтым сэнсе вось вызваленне палітвязняў адзін з самых гучных крокаў для гэтага. Конечно, ему хацелось бы, гэта абсалютна нереалістычная задача, каб нейкім чынам Захад прызнаў гэтыя выбары. Разумела, што прызнання не будзе, але ёсць розныя градацыі ў непрызнанні. Ёсць канстатацыя таго, што выбары былі там недэмакратычнымі, это былі не выбары, гэта адзін узровень, і ўжо ўзровень, як, напрыклад, Захад, і ўвогуле дэмакратычныя краіны, в тым ліку Паўднёвай Амерыцы, паставіліся да выбараў венесуэльскіх, которые просто прызналі Мадуру узурпатарам, і што ён выбары прайграў. Вось гэта больш рэзкі. Лукашенко хацеў бы, каб такога самага рэзкага варыянта не было, каб ён быў в нейкай ступені, его ідэал в ролі легітымнага кіраўніка Беларусі, прыняць удзел у пэўных перамовах паміж Расіяй і Украінай, перамовах, якія, безумоўна, будуць шматбаковымі, не толькі Кіев і Москва. І для гэтага вось ён робіць такія крокі, якія я пералічыў, у тым ліку вызваляе палітвязняў.